Крываў я свой здабыла грабеньчык. Тонкі, празрысты, драпежны і крохка чароўны. У валасах я жывы яго срэбны праменьчык. Рыбінкай тонкай слізгае раз-пораз павольна. Што мне смарагды, мае валасы зяюць болей. Хваляй зялёнай льюцца на белыя плечы. Спела аздабляе іх золатам гукаў каштоўных. Ціха раз-пораз мільгае мой любы грабеньчык. Ціха раз-пораз мільгае мой любы грабеньчык. Ёсць варыянты? Русалка. Бінга! Ну вось, у нас ёсць русалка ў гэтай кніжцы. Так. Насамрэч там ёсць не толькі звычайная русалка, ну як звычайная? Давайце удакладню. Русалка наша, не заморская, у яе замест хвоста, то, наадварот, вот, у яе ногі, а там замест ног хвост. У нас нармальная русалка, яна ўсё можа, але, ведаеце, у беларусаў, оказывается, ёсць яшчэ такія незвычайныя русалкі, яны называюцца росомахи. Дык вось, я вам пра іх скажу, можа, вам яшчэ ў дзяцінстве бабулі казалі, што ты як росомаха? Я вось думаю, ну, росомаха — это зверь такі, ну, неяк дзіўна. Это не тая росомаха. Сапраўдная русалка росомаха — гэта вельмі цікавая рэч, але я вам пра гэта не скажу. Шукайце на сайце пра бестыярый ці, можа, аднойчы прачытайце ў кніжачцы. Вось. Калі ў кагосьці будуць прапановы, парады ці жаданне чымсьці дапамагчы, то там па спасылачках можна прыходзіць, сябраваць і вось. Вялікі дзякуй, што А ў паслухалі. мяне пытанне.